Трэцяя кніга цароў. І цар Давід састарэўся і меў вельмі шмат гадоў, і не мог ён сагрэцца, хоць накрывалі яго коўдрамі. І сказалі паслугачы яго: трэба знайсці гаспадару нашаму цару маладую дзяўчыну, і хай яна стане перад царом і клапоціцца аб ім, і хай спіць на яго грудях і грэе гаспадара нашага цара. І шукалі прыгожую маладую дзяўчыну па ўсёй зямлі ізраільскай, і знайшлі Абісаг, сунаміцянку, і прывялі яе да цара. Дзяўчына ж была вельмі прыгожая, і яна апекавалася над царом і паслугавала яму, але цар не дакрануўся да яе. А Адонія, сын Хагіт, узганарыўся і казаў: я буду цараваць. І займеў ён сабе калясніцу і коннікаў і 50 чалавек, што беглі перад ім. І бацька яго ніколі з ім не сварыўся, кажучы: нашто ты гэта зрабіў? А быў ён і сам вельмі прыгожы, другі сын па Абсаломе. Ён дамовіўся з Йоабам, сынам Сыруі, і Абіятарам, святаром, якія дапамагалі Адоніі, але Садок святар, і Баная, сын Йояды, і Натан прарок, і Сямэй, і Рэй, і моцнае войска Давіда не былі на баку Адоніі. Так Адоніі, забіўшы авечак і цялят і тлустую жывёлу каля каменя Загелет, які быў блізка каля крыніцы Рагель, запрасіў усіх братоў сваіх, сыноў цара, і ўсіх людзей юдэйскіх, паслугачоў цара. А прарока Натана і Банаю і ўсіх ваяроў і свайго брата Саламона не запрасіў. Дык сказаў Натан Бетсебе, маці Саламона: ці ты не чула, што царуе Адонія, сын Хагіт, і што гаспадар наш Давід гэтага не ведае? Дык хачу табе параіць, каб захавала ты жыццё сваё і сына свайго Саламона. І ідзі і ўвайдзі да цара Давіда і скажы яму: гаспадару мой, цар, ці не прысягнуў ты мне, паслугачцы тваёй, кажучы: Саламон, сын твой, будзе па мне цараваць, і ён будзе сядзець на маім пасадзе. Дык чаму царуе Адонія? І калі ты яшчэ будзеш размаўляць там з царом, за табою прыйду я і падтрымаю словы твае. Тады Бетсеба увайшла да цара ў спальню. Цар жа быў надта стары, і сунаміцянка Абісаг паслугавала яму. І ўкленчыла Бетсеба і пакланілася цару. І цар звярнуўся да яе: чаго ты хочаш сабе? Яна адказала яму: гаспадару мой, ты прысягнуў Господам, Богам тваім, паслугачцы тваёй. Саламон, сын твой, будзе цараваць пасля мяне, і ён будзе сядзець на пасадзе маім. А вось цяпер Адонія царуе, калі ты, гаспадар мой, цар, не ведаеш пра гэта. Забіў ён валоў і ўсю тлустую жывёлу і мноства авечак і запрасіў усіх сыноў цара, таксама Абіятара, святара, і Йоаба, кіраўніка войска, а Саламона, паслугача твайго, не паклікаў. Але ты, гаспадару мой, цар, на цябе звернуты вочы ўсяго Ізраіля, каб ты яму аб'явіў, хто па табе, гаспадар мой цар, павінен сядзець на тваім пасадзе. Інакш, калі ты, гаспадар мой цар, заснеш з бацькамі сваімі, на мяне і на сына майго Саламона спадзе абвінавачванне. Калі яна яшчэ гаварыла з царом, прыйшоў і прарок Натан, і паведамілі аб гэтым цару, кажучы: вось Натан прарок. І калі ўвайшоў ён перад аблічча цара і пакланіўся яму нізка да зямлі, сказаў Натан: гаспадару мой, цар, ці ты сказаў: Адонія хай царуе пасля мяне, і хай ён сядзе на пасад мой. Таму што сёння ён пайшоў і забіў у ахвяру валоў і тлустую жывёлу і мноства авечак і запрасіў усіх сыноў царскіх і начальнікаў войска, і святара Абіятара,
і яны разам з ім ядуць і п'юць і гамоняць. Хай жыве цар Адонія. А мяне, твайго паслугача, і святара Садока, і Банаю, сына Йояды, і Саламона, паслугача твайго, ён не запрасіў. Ці не сталася гэта па волі гаспадара майго цара? І чаму ты не аб'явіў мне, слузе твайму, хто будзе сядзець на пасадзе гаспадара майго цара пасля яго? І ў адказ сказаў цар Давід: «Паклічце да мяне Бетсебу». Калі ўвайшла яна да цара і стала перад ім, пакляўся цар і сказаў: «Жыве Господ, які выратаваў душу маю ўсялякае бяды. Бо як я пакляўся табе Господам, Богам Ізраіля, кажучы: Саламон, сын твой, будзе цараваць пасля мяне, і ён сядзе на мой пасад замест мяне, так сёння і зраблю». Бетсеба, упаўшы тварам на зямлю, пакланілася цару і сказала: «Няхай жыве гаспадар мой, цар Давід, вечна». І загадаў цар Давід: «Паклічце да мяне Садока, святара, і Натана, прарока, і Банаю, сына Йояды». Калі яны з'явіліся перад царом, сказаў ён ім: «Вазьміце з сабою паслугачоў гаспадара вашага і пасадзіце Саламона, сына майго, на мула майго і вядзіце яго ў Гіхон. І хай там святар Садок і прарок Натан намасцяць яго на цара Ізраіля, і затрубіце ў рог і абвясціце: хай жыве цар Саламон. І пойдзеце за ім, і прыйдзе ён, і сядзе на пасад мой, і будзе цараваць замест мяне, і я загадаю яму, каб быў ён валадаром над Ізраілем і над Юдэяй». І ў адказ Баная, сын Йояды, сказаў цару: «Амінь. Хай скажа гэтак Господ, Бог гаспадара майго цара. Як быў Господ з гаспадаром маім царом, так няхай будзе ён з Саламонам, і хай узвялічыць пасад яго больш за пасад гаспадара майго, цара Давіда». І пайшоў Садок, святар, і Натан прарок, і Баная, сын Йояды, і Хереты, і Філеты, і пасадзілі Саламона на мула цара Давіда, і прывязлі яго ў Гіхон. Там святар Садок узяў у рог алею са скініяй і памазаў Саламона, і затрубіў у рог, і закрычаў увесь народ: «Хай жыве цар Саламон». І ўвесь народ праводзіў Саламона, і граў народ на флейтах і радаваўся вялікай радасцю, і зямля шумела ад іх гомана. І пачуў Адонія і ўсе запрошаныя ім, і ўжо застолле было скончана, але і Йоаб, пачуўшы гук трубы, сказаў: «Што гэта за гоман узрушанага горада?» Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшоў Йонатан, сын Ябіятара, святара. Сказаў яму Адонія: «Увайдзі, бо ты чалавек дастойны, і добрае нам абвяшчаеш». І Йонатан сказаў Адоніі: «Зусім не, бо гаспадар наш, цар Давід, абвясціў царом Саламона». І паслаў з ім Садока, святара, і Натана прарока, і Банаю, сына Йояды, і Херетаў, і Філетаў, і яны пасадзілі Саламона на мула цара. І святар Садок і прарок Натан намасцілі яго на цара ў Гіхоне. І адтуль выйшлі яны з радасцю, і горад загаманіў: «Гэта той гоман, які вы чуеце». Але і Саламон сядзе на пасадзе царскім, і царскія паслугачы папрыходзілі дабраславіць гаспадара нашага, цара Давіда, кажучы: «Хай Бог праславіць імя Саламона панад тваім імем і ўзвялічыць пасад яго панад тваім пасадам». І цар пакланіўся на ложку сваім. І апроч таго сказаў ён так: «Дабраславёны Господ, Бог Ізраіля, які даў сёння вачам маім бачыць таго, хто сядзіць на пасадзе маім». Такім чынам спалохаліся і паўскаквалі ўсе запрошаныя Адоніем, і кожны з іх пайшоў сваёй дарогаю. А Адонія, боючыся Саламона, устаў і пайшоў і ухапіўся за рогі ахвярніка. І паведамілі пра гэта Саламону, кажучы: «Вось Адонія,
боючыся цара Саламона, ухапіўся за рогі ахвярніка, кажучы: «Хай сёння прысягне мне цар Саламон, што не заб'е паслугача свайго мечам». І Саламон сказаў: «Калі ён будзе чалавекам добрым, не ўпадзе на зямлю ніводнага воласа яго, але калі выявіцца ў ім ліха, то памрэ». І паслаў за ім Саламон, і адвялі яго ад ахвярніка. І ён увайшоў і пакланіўся цару Саламону. І Саламон сказаў яму: «Ідзі дамоў».